мяхоў, ні пякучых бізуноў. Эх, чаму я нарадзіўся на свет аслом? Зоркі, зоркі, вазьміце мяне да сябе. Тут на зямлі я няшчасны і самотны. Мір табе, Божае стварэнне. Ты хто? Я зорка, але незвычайная. Я спусцілася з неба, каб паведаць табе радасную вестку, што на зямлю прыйшоў Бог. А хто такі Бог? Бог гэта той, хто стварыў увесь сусвет, дзеля каго сусвет створаны. Бог гэта той, хто любіць усіх, і той, каго ўсе могуць любіць. Не, мяне ён не любіць. Навошта ён стварыў мяне? Каб я цяжка працаваў, зносіў голад, кухталі ды ланьку гаспадара? На зямлі, якую стварыў Бог, не было цяжкай працы, няволі, хваробы. Усе людзі, жывёлы і расліны былі шчаслівы, а потым людзі не паслухаліся Бога, і ўсё змянілася. Зямлю запанавалі беды і няшчасце. Радуйся, Божае стварэнне, табе першаму вялікая таямніца. Мне? Але што я такога зрабіў? Я звычайны шэры асёл. Так захацеў Бог, бо ён любіць цябе. Ты жартуеш? Усемагутны Бог любіць няшчаснага асла, якога не любіць ніхто на ўсёй зямлі? А ён любіць па-вернаму. Яму нават патрэбна твая дапамога. Ты жартуеш? Чым я ўжо магу дапамагчы Богу? Не ведаю, але ён даручыў мне перадаць наступную просьбу. Братка асёл, прыйдзі ў горад Бэтлеем і дапаможы мне. Вось і ўсё. Пойдзеш? Пайду. А магу я ўзяць з сабой свайго сябра Парсюка? Чаму ж не? Надзейны сябар — знаходка ў дарозе. А скажы, зорка, калі я дапамагу Богу, ён споўніць маё запаветнае жаданне? Абавязкова, толькі трэба жадаць усім сэрцам. Шчаслівай дарогі, братка асёл. Бывай. Я таксама хутка буду зоркай. Пачакай, а як жа выглядае Бог? Не чуе. Бывай, гаспадар, я пайшоў шукаць Бога. Дзе мой асёл? Уцёк злы дух. Ну, пачакай, волацуга, злаўлю, шкуру здзяру на бубен. Брат Парсюк, у мяне такая навіна. Няма ў свеце навіны, дзеля якой варта прыпыніць сняданак. На зямлі з'явіўся Бог. І што з таго? Ён нас любіць і чакае нашай дапамогі. А навошта? Як навошта? Ён жа нас любіць. Мяне і так усе любяць. Табе не патрэбны Бог? Мне патрэбны гаспадар. Ён мяне смачна корміць, гладзіць па баках і пяшчотна спявае дзю-дзю-дзю. Цябе гаспадар так любіць? Не, бывае, зусім не корміць, а па баках гладзіць бізуноў. Вось ты і прыдумай сабе Бога. А мне ён навошта? Лепей глядзі наверх. Га, маўчыш? Не разумею, чаму цябе гаспадар так любіць? А ты зірні, які я прыгожы, ды ладны. Хіба мяне можна не любіць? А я думаю, што мы разам пойдзем у Бэтлеем. Я яшчэ не звар'яцела. Бывай, брат Парсюк. Вернемся. у гэтым пытанні. Не губі нас, добры чалавек. Мы хаваемся ад журнала короля Ірода, бо ён загадаў забіць усіх маленькіх дзяцей у Віфлееме. А ў мяне якраз нарадзіўся сын. А вы не бачылі майго асла? Не, мой муж Юзаф таксама пайшоў у горы шукаць асла. Ты кажаш, хаваецца ад жаўнераў караля Ірада? Калі я дам яго жаўнерам, то атрымаеш шчодрую каралеўскую ўзнагароду. Толькі прашу цябе, добры чалавек, не выдавай нас. Не бойся, жанчына, я дапамагу вам. Чакайце тут, я павяду асла. Бог узнагародзіць цябе за тваю дабрыню. Спачатку мяне ўзнагародзіць кароль Ірад. Ой, асёл! Марыя, у горадзе паўсюль адны жаўнеры. Асёл? Адкуль ён узяўся? Не ведаю. Сам Бог яго сюды прыслаў. Уцякаем, хутчэй. Сюды, тут яны схаваліся, так і я іх знайшоў. Нікога няма. Ну што, здзекуешся? За падман жаўнера атрымаеш 100 бізуноў. Ой, не, ратуйце! Ой, трэба трохі адпачыць. Мір табе, Божае стварэнне. Зорка, я рада цябе зноў бачыць. Ты вяртаешся з Віфлеема. Ты выратаваў Бога, брацкі асёл. Бога? Ты жартуеш? Ён не сам. Ты дапамог яму, і цяпер тваё жаданне споўніцца. Ты станеш зоркай. Раз, два. Стой, стой, пачакай. Я не згодна. Я хачу застацца аслом. Што такое? Мне трэба давесці Бога ў Егіпет. Я гэта должна сделать. Марыя, вставай, трэба ехаць далей.